Парадак пастаноўкі на ўлік дзяцей, якія маюць патрэбу ў накіраванні ва ўстанову дашкольнай адукацыі. Для пастаноўкі на ўлік дзіцяці, якое мае патрэбу ў накіраванні ва ўстанову дашкольнай адукацыі, неабходна звярнуцца ў службу «Адно акно» адміністрацыі вашага раёну. Адрасы і час працы вы зможаце знайсці на сайце выканаўчага камітэту ці ўправлення адукацыі, спорту і турызму. Вам будзе прапанавана запоўніць адмысловую заяву. Атрыманую ад вас інфармацыю супрацоўнікі павінны занесці ў адпаведную базу, пасля чаго вам павінны выдаць на рукі рэгістрацыйна-кантрольную карту з нумарам чаргі. У заяве, а таксама ў рэгістрацыйна-кантрольнай карце абавязкова павінна быць пазначана пажаданая мова навучання. У буйных гарадах можа стаць на чаргу ў некалькіх раёнах. Добрай практыкай лічыцца, калі вы паставіце дзіцяці як мага раней пасля нараджэння. Падкрэслім, што вам неабходна мець з сабой пашпарт і арыгінал пасведчання аб нараджэнні дзіцяці. І галоўнае, не забудзьцеся скарыстацца правам на выбар навучання і выхавання на роднай мове.